А ці заўважалі, што мы жылі і жывем у вось нейкім такім свеце? Дзе з аднаго боку нас вучаць быць добрымі, правільнымі, разумнымі, эмпатычнымі. В чым сила? А з іншага ўспрымаць фізічную сілу як норму, якая проста існуе ў грамадстве. Зачем такой мужик, который не может отличить пистолет от автомата? І не толькі фізічную. Гвалт існуе ў розных формах, ад псіхалагічнага да эканамічнага. У гэтым відэа мы спрабуем разабрацца, наколькі істотная гэтая праблема для беларусаў і беларусак, адкуль увогуле растуць ногі ў гэтай сістэмы каштоўнасцяў і да чаго яна нас вядзе. Падпісвайцеся і стаўце лайкі і выказвайцеся, калі гэта бяспечна для вас. Калі вы ў Беларусі, глядзіце відэа да канца і не забудзьцеся пачысціць гісторыю праглядаў. Ваша актыўнасць не спыніць гвалт тут і цяпер, але гэта дапаможа распаўсюдзіць відэа і ўзняць пытанне аб праблеме на больш шырокім узроўні. Такімі невялікімі крокамі мы наблізім вырашэнне праблемы. В чым сила? Многія з нас жывуць у свеце, дзе як бы ўсё нармальна, не заўважаючы, што робіцца навокал. Бо здаецца, што калі ты сам не сутыкаешся з гвалтам, то прыблізна гэтак жа і ва ўсіх. У мяне ўсё добра, а таму і ва ўсіх так. Тыповы прыклад мыслення людзей, якое называецца памылка ацалелага. Давайте разбярэмся, што кажуць пра гэта нават афіцыйная статыстыка і СМІ. Вось у 2023 годзе Лукашенко патрабаваў ад сілавікоў выкараніць у Беларусі гвалт над жанчынамі і дзецьмі. По-прежнему женщины и дети становятся жертвами насилия, в том числе сексуального. Мужики, если мы не можем защитить своих женщин, грош нам цена. Як? Вядома, самымі жестокімі методамі. Это надо выкорчевывать из нашего общества самыми жестокими методами. Праўда, у 2018-м ён не падтрымаў закон пра хатні гвалт, назваўшы яго дур'ю, перенятай з Запада. Все это дурь, взятая прежде всего с Запада. Больш за тое, сказаў, што ён проціваречыць славянскім традыцыям. Мы будем исходить исключительно из собственных интересов, наших традиций. Напэўна, згодна менавіта з гэтымі традыцыямі, штогод у Беларусі фіксуецца больш за 80 000 зваротаў пра гвалт у сям'і. Гэта амаль 220 выпадкаў штодня. Каждый день в милицию поступают в среднем 230 сообщений о семейном насилии. За год накапливается более 90 000. І гэта дома, ад блізкіх. І гэта толькі тыя, хто не можа трываць і звяртаецца ў міліцыю. Статистика за 3 последних месяца уже превысила прошлогоднюю на 40%. Из 100 убийств, зафиксированных с начала года, каждое третье совершено близкими людьми. Для параўнання, амаль такую ж лічбу статыстыка фіксуе штогод па ўсіх астатніх відах злачынстваў у Беларусі. Гэта з забойствамі, махлярствам і наркотыкамі. І вядома, ніякія лічбы не ўлічваюць здзекі ў школе і на працы. Вот за свой базар будешь отвечать, скотина! Абразы на тэлебачанні ў інтэрнэце. Ведь завтра у этой нечисти праздник, свята. Жаданне самасцвердзіцца, пагрозы, усю гэтую складаную сістэму ўзаемнага цкавання. Поймай барыгу, который банчит сою. Тебе развалить прямо сейчас или ты сейчас нормально разговаривать начинаешь? Полный выпуск уже на нашем канале. Переходите, смотрите и дайте, пожалуйста, обратку в комментариях. І гэта на ўсіх узроўнях, ад прыбіральшчыцы і да беларускіх селебрыцей, якіх паказвае тэлебачанне. Што ж, спытайце сябе, ці сапраўды культ сілы і паўсюдны гвалт – гэта толькі славянская традыцыя? Вядома, не. Гвалт і злачынствы ёсць па ўсім свеце. Але чаму менавіта ў нашай частцы свету гвалтам прасякнуты літаральна ўсе сферы жыцця? Я просто вызываю вас на поединок, на ринг, на татами. Чаму абразы і пагрозы льюцца ўвесь час і ад усіх? Есть только два варианта – публичные извинения или дуэль. Чаму культ сілы не проста з'яўляецца часткай каштоўнаснай сістэмы жыцця беларусаў, але ўвесь час папулярызуецца на дзяржаўным узроўні? Я пойду в тюрьму, а тебе будет. Да я на месте этого учителя голову отвернул бы щенку.
Навукоўцы кажуць, што ўзровень гвалту ў людзей у дачыненні да прадстаўнікоў свайго ж віду параўнальны з іншымі прыматамі. Узровень забойстваў у ранніх Homo sapiens складаў каля 2%, павысіўшыся да 12% у сярэднявеччы і знізіўшыся меней за тыя ж 2% у наш час. Але і гэтыя лічбы істотна адрозніваюцца ў розных грамадствах. Узровень забойстваў у краінах, дзе гвалт не ўспрымаецца як норма, 0,01%. І, вядома, навукоўцы абмяркоўваюць такую з'яву, як вайна. Даўно заўважана, што ўзровень агрэсіі ў грамадстве рэзка ўзрастае пасля вайны. Гэта адзначалі людзі і паводле уласных адчуванняў, і паводле статыстыкі. Ребята, которые вышли оттуда, уже другое совершенно самосознание, другое развитие. И поэтому здесь они не смогут жить так, как жили раньше. Вось прыклад. Савецкая статыстыка канстатавала, колькасць злачынстваў у СССР з пачаткам афганскай кампаніі павялічылася ў больш чым 2 разы за першы ж год уварвання ў чужую краіну. Состояние правопорядка в стране ухудшается. Продолжается рост наиболее опасных преступлений. Преступность приобретает межрегиональный характер. Другі бок медаля – тыя, хто вяртаўся з турмаў. А менавіта яны неслі адтуль вычварныя парадкі, іерархічныя касты і такое ж стаўленне да іншых людзей ва ўсе сферы жыцця. Сталінская лагерная сістэма, вядомая як ГУЛАГ, нават пры ягоным жыцці перажывала глыбокі крызіс, пад якім гісторыкі разумеюць страту кантролю над лагерамі, перанаселенасць, масавыя паўстанні, акупацыю злачыннымі групіроўкамі і іх унутраныя войны. Таму па смерці Сталіна адбылася самая буйная амністыя ў Савецкім Саюзе. Дадому вярнулася адначасова больш за 1 мільён былых зняволеных, прычым асуджаных па крымінальных артыкулах. Бо палітычных амністыя 1953 года амаль не закранула. В связи с амнистией было освобождено больше 1 миллиона человек, более половины сидевших. Никогда так много сразу не отпускали. В городе начался беспрецедентный рост преступности. Все государственные учреждения были переведены на казарменное положение. Уголовники разграбили все магазины, кафе, предприятия общественного питания. И местная власть, и милиция оказались неподготовленными к фактическому захвату города бандитами. Так, вядома, не ўсе былыя асуджаныя былі аднолькава сапсаваныя гэтай сістэмай, але на змены ў іх псіхіцы яна дакладна паўплывала. Цягам бліжэйшага дзесяцігоддзя была ліквідаваная вялікая частка месцаў зняволення. Таму ў родныя гарады і раёны вярталася ўсё болей людзей, якія паспелі арганізаваць сабе шыкоўнае жыццё ў бараку. З адпаведным кодэксам паняткаў, дзяленнем на касты і планамі, як зрабіць маліну з жыцця на волі. Кто такие? Лузга и Копалыч. Сильные. Политические. Враги народа. Троцкисты, утописты, вредители. То-то, я гляжу, хари гносные. Агрэсія, якая пасля войнаў толькі павялічвалася ў любым грамадстве, замяшаўшыся з турэмнымі норавамі, спарадзіла ў нашай частцы свету асобную з'яву, якая называецца дзедаўшчына. Ты сколько служишь? 3 месяца. А борзый такой, как будто 3 года. З'яўленне дзедаўшчыны ў савецкім войску напрыканцы 60-х даследчыкі звязваюць таксама з амністыяй 53-го года, бо тады рашэннем палітбюро ЦК у войска пачалі браць і былых крымінальнікаў, якія не служылі. Яны і прынеслі ў тэрміновую службу ў Савецкім Саюзе гэтыя традыцыі. С некоторых пор в отдельных воинских подразделениях культивируется порочная традиция издевательства над молодыми солдатами. Бо дзедаўшчына – гэта тыя ж самыя іерархічныя ўзаемадачыненні і дзяленне на касты, што і ў турме. Так, пачаліся ў савецкім войску вычварныя гвалт і здзекі з новабранцаў, а таксама выкарыстанне іх дзеля атрымання выгады. Нават тэрміновая служба ў войску перастала тады адрознівацца ад замяшчэння на зону. Былыя духі, робячыся дзядамі, перадавалі абсурдную несправядлівасць і жаданне помсціць наступным новабранцам. І яны ўжо не вярталіся пасля такой службы дадому ранейшымі, нават калі не бралі ўдзелу ў вайне.
Такім чынам, культ сілы, выкліканы шматлікімі абставінамі і гістарычных працэсаў у нашым рэгіёне, арганізаваў і грамадскую іерархію, пабудаваную паводле прынцыпа «хто мацнейшы, той і мае рацыю». Афіцыйная савецкая культура намагалася мадэраваць усё тое, што дэманструецца шырокай публіцы. Вядома, мастацкія творы не маглі дэманстраваць карціну свету зусім без канфлікту. Таму, напрыклад, у кіно тых часоў заўжды было зразумела, хто добры, а хто кепскі. У дзіцячых гульнях камусьці даводзілася гуляць не толькі на баку казакоў, але і на баку разбойнікаў. Робя, давай играть в казаки-разбойники. Чур я казала! Так, гэтая гульня таксама імітавала рэчаіснасць яшчэ да рэвалюцыйнай расійскай імперыі. Часы мяняліся, але з культам сілы і ўспрыманнем жыцця праз гэтую прызму ўжо складана было нешта зрабіць. Культура папулярызуе і часам несвядома рамантызуе некаторыя з'явы. У 70-е дзеці гулялі ў Глеба Жаглова з серыяла «Место встречи изменить нельзя». Если кирпич вор, он должен сидеть в тюрьме. И людей не беспокоит, каким способом я туда его упрячу. А на пачатку 2000-х ужо унукі гэтых дзяцей гулялі ў Данілу Багрова з брата ці ў Сашу Белага з бригады. Калі ў савецкіх дзяцей была магчымасць выбіраць, каго зрабіць сваёй ролевай мадэллю, добрых ці кепскіх, то ў новым тысячагоддзі адназначна станоўчага кінаперсанажа не было. Ты думаешь, никто не может поставить вас на место? Да я вас, волков, давил! Давлю и давить буду! На 70-е, 80-е прыпаў росквіт кінабаевікоў, дзе, як кажуць, паказвалася умоўнае дабро з кулакамі. Также будуць успрымаць і баевікі новага часу, напрыклад, той же «Брат 2». Серыял «Брыгада», які час ад часу называюць культавым і сёння, сюжэтна пачынаецца напрыканцы 80-х, калі скончылася афганская вайна, якую называюць савецкім В'етнамам. Почти 2 года в Афганистане, и вот весной пришел мой дембель, я мать увидел и дом родной. Дарэчы, тады ж у 1989 годзе адбылася і апошняя савецкая амністыя. Тады дадому адпусцілі салдат, якія здзейснілі злачынствы на той вайне. Усё супала на новым узроўні. І вайна, і турма, і распад саўка. И потом ребята, когда служат, вот мне солдаты наши писали, что все-таки они тоскуют по Афганистану и жалеют о том, что они не могут попасть туда снова. Узровень гвалту у СССР на той момант ужо паказваў упэўнены рост, а пасля распаду Саюза пачаў расці амаль у геаметрычнай прагрэсіі. Тады і расквітнелі ўсе гэтыя банды, ОПГ, блатныя. Звычайныя людзі даведаліся пра такія паняцці, як смотрящие за районами, воры в законе, рэкет, крышевание, беспредел. А где работаешь? Частная фирма. Частная фирма? Да. Название есть? Не помню. Адрес? Не знаю. Проехал. Центр. Брыгада ў гэтым сэнсе, дапусцім, сапраўды праўдзіва паказвала, як злачынцы ўзбагачаюцца шляхам гвалту за кошт і без таго збяднелага пасля распаду саўка насельніцтва, а потым разбіраюцца між сабой. Перастрэлкі, выбухі аўтамабіляў і гранаты – такая была рэчаіснасць. І не толькі ў Расіі, але і ў нас, бо ўсё гэта тычыцца і Беларусі, якая працягвае жыць у расійскай інфапрасторы. Во всех крупных городах не только Беларуси, но и других братских республик стали разрастаться банды. Костяк составляли молодые люди, чаще спортсмены, которые зарабатывали вымогательством за так называемое крышевание. У нас таксама былі разборкі з масавымі бойкамі, раён на раён. А таксама перастрэлкі і выбухі ў пад'ездах. Все, приготовились. У 90-е гарэлі кіёскі тых, хто адмаўляўся плаціць даніну рэкецірам. А ў самаарганізаваных качалках цягалі жалеза і трэніраваліся баявым відам спорту новые пакаленні ОПГ. В 80-е годы в Гомеле захлестнула война, так называемая война район на район. Различные участки нашего города образовывали группировки. Старый аэродром, Забег, Сельмаш, Портовая, Центр, Якубовка, Коммуна, Октябрь, ну и многие-многие другие. Это все были, по сути, молодежные банды. Привет, друзья! Сегодня разберем, как играть
блатной бой и проигрыш для блатных песен. Не варта забываць і саундтрэк гэтай рэчаіснасці – расійскі блатняк. Блатны фальклор з'явіўся яшчэ ў царскай Расіі ў сярэдзіне 19 стагоддзя, а расквітнеў у СССР. Вядомая песня «Мурка» – гэта 20-е гады 20-го стагоддзя. Кто не знает банды города Одессы, там живут бандиты, шулера. Не менш знакамітая песня «Гоп-стоп» 60-е. Гоп-стоп, мы подошли из-за угла. Гэтую пераважна расійскую з'яву блатной песні мы ведаем пад назвай «шансон». Менавіта гэтую назву французскай эстраднай песні чамусьці абралі для абазначэння няхітрай турэмнай лірыкі з акампанементам. Напэўна, вы і самі разумееце, якую ролю адыгралі гэтыя песні ў папулярызацыі турэмных паняткаў. Не по масти я тебе, ты смотри в мои глаза. Зірнем жа на гэта з іншага боку. Усё-такі нас цікавіць сама з'ява культу сілы. Не толькі ў СССР, але і глобальна. І не толькі з боку культуры, якая рамантызавала гвалт, але і змагалася з ім. У 60-е гады ў США паўстала і такая з'ява, як хіпі. Спачатку амерыканская, а пазней і савецкая моладзь аб'ядноўвалася ў рух, які выступаў супраць культу гвалту ў грамадстве. Характэрныя сімвалы таго часу – знак пацыфік, фенічкі і нават джинсы, а таксама лозунг «Make love, not war», сінанімічна паўтораны ў тым ліку гуртом Beatles у песні «All you need is love». Намаганняў хіпі, канешне, было мала, каб спыніць в'етнамскую вайну. І новая хваля гвалту накрыла ЗША на доўгія гады. Пра гэта сведчыць, напрыклад, і песня сярэдзіны 80-х Майкла Джексона «Beat It». Яна пра тое, што не варта ў няроўнай вулічнай бойцы даказваць, што ты мацнейшы і маеш права хадзіць па чужым раёне, бо значна важней зберагчы жыццё і без ваганняў збегчы. Тут жа прыгадваецца і адна савецкая песня. Гэта песня «ДДТ», якая была напісаная з нагоды пачатку афганскай вайны. Такі антываенны пасыл ад Юрыя Шаўчука. Не стреляй просто так из рогатки своей. Эй, малыш, не стреляй и не хвастай другим, что без промаха бьешь по мишеням живым. Але ад часоў расійскай імперыі і да нашага часу у нашай частцы свету працягваюць з'яўляцца творцы, якія, апісваючы рэчаіснасць, свядома ці несвядома працягваюць рамантызаваць гвалт і культ сілы. Им не претит ни страх, ни вылиться. Из передряг выходят на ура ребятки с моего двора. Моя жизнь на спорте, твоя жизнь все на одной ноте. ЧМК мониторит, мне нужен кэш, тебе нужен допинг. Это я планировал штурм дворца Амина в подвалах Генштаба. Это я придумал СС, придумал СД, придумал Гестапо. Не паспелі ліхія 90-е завершыцца ў грамадстве як след, якіх пачалі старанна асэнсоўваць. Мужик, я тебе совет дам. Для того, чтобы все узнать, интернет он нафиг не нужен. Нужен утюг. Прычым спачатку, як заўсёды, ці то рамантызаваць іх, ці то ностальгаваць па іх, а потым і выкарыстоўваць для прапаганды. С развалом Советского Союза в 1991 году на Беларусь свалилась независимость, и мы столкнулись с тем, к чему не были готовы. Конечно, многие молодые люди не представляют себе той жизни, которой жили тогда мы, когда мы оказались на развале той страны, в которой мы жили. При Путине гэтае десятигодие уласна и отрымала мянушку лихие 90-е. Я не буду называть бандой тех людей, которые были у руля в 90-е годы. Типу, вось так страшна і кепска было менавіта ў 90-е пры Ельцыне. А як бы да развалу СССР і з прыходам Пуціна ўсё было, ёсць і будзе добра. Так, ужо былі суперхіты «Брат», «Брат 2» і іншыя. Неўзабаве з'явіцца «Бумер», мелодыю з якога вы дакладна чулі.
Але менавіта брыгада сфармавала ў свядомасці маладога пакалення тренд на такое кіно і думкі пра тое, як нібыта рэальна ўсё працуе ў жыцці, калі ёсць сапраўдныя сябры. І калі сабраць такую брыгаду, вам можна забраць усё, што захочацца у больш слабых. Ага. Звонит какой-то чебурек. Говорит, Артур не проплатил вторую часть за алюминий. Пошли вы нахер. Алло, слышь, друг? Здесь сидят влиятельные люди. Они говорят, чтобы ты шел нахер. Таму і атрымліваецца, што каб жыць добра, інагда не да законаў. Зараз больш чым праз 20 гадоў узнікае сумнеў. Няўжо настолькі моцны ўплыў на моладзь меў не самы якасны з пункту гледжання кінамастацтва тэлесерыял. Але ж нядаўні поспех слова пацана і ягоныя наступствы ў рэальным жыцці нагадваюць, наколькі гэта, да жалю, заразна. У сувязі з ростам гвалту ў пасляваенных грамадствах, канешне, хацелася б зноў задаць старое філасофскае пытанне. Чалавек творыць гісторыю, альбо час вымушае чалавека дзейнічаць адпаведна? Здаецца, нават савецкая прапаганда, узяўшы на ўзбраенне культ памяці пра вайну і стварыўшы цэлую сістэму мемарыялаў, на пачатку не транслявала вайну як сродак і мэту. І людзі, якія раслі ў такім кантэксце, меліся вырасці яшчэ большымі пацыфістамі, чым хіпі. Але ў пуцінскай Расіі за стары савецкі лозунг «Мы за мир» сёння садзяць за краты. Ваша честь, прошу учесть, что в России можно сесть за слова и анекдоты, речевые обороты, за рисунки, мемы, шутки, за рассказ про домик утки. Здравых рамок просто нет, если ты иноагент. А што ў нас? Што кажа чалавек, які таксама гадаваўся на савецкай ідэалогіі? Што Лукашенка транслюе свету? Так сталася, што гэта адзіная зорка ў афіцыйным беларускім медыяполе. Таму цікава было б праверыць, якія каштоўнасці і ідэалы ён транслюе беларусам. Вы хотите в 90-е? Вы этого хотите? Лукашенка неаднаразова прызнаваўся, што пачатак свайго прэзідэнцтва прысвяціў вайне з крыміналітэтам у Беларусі. Каждую неделю, как минимум, сводка на столе у президента о происшествиях, и президент может взять под контроль любое дело. Тут бы яго, канешне, можна было б і пахваліць. Але давайте згадаем, якая дылема стаяла перад ім у гэтым змаганні. Мы по духу были больше праведниками и правильными, нежели по законам. Мы их и не знали, эти законы. Ці мог ён выбраць шлях змагацца з вулічным беззаконнем законнымі метадамі і перамагчы? Мне с этой трибуны и стыдно, и страшно вспоминать, как мы воевали против этих бандитов. Можа і так, мог. Але выбраў той шлях, які выбраў. Ён змагаўся з бандытамі і іх жа метадамі. Самое главное – не прощать. А памятаеце гэтае улюбёнае беларускае тэлевізійнае шоу, калі Лукашенко публічна лае чарговых чыноўнікаў? Это с этого начинается всегда. Всех под нож. Всех до единого. Зачем вы меня сюда привезли? Чтобы я сейчас службе безопасности поручил одеть вам наручники во главе с ним. Здесь должен стоять человек и постоянно чистить. А вы меня убеждаете, что это нормально. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все там. Прапаганда паўтарае стары пасыл. Цар добры – гэта баяры кепскія. У гэтага роліка больш за 7 мільёнаў праглядаў. Мяркуючы па каментарах, усім падабаецца глядзець, як на пацеху сялянам цар дэманстратыўна вяртае справядлівасць у кароўнік. Шкада, што не ўсе ўсведамляюць, што ім самім дастаецца ў такой жа форме ад іх уласных начальнікаў з гэтай жа прычыны. Тебе еще раз, блядь, тупой, еще раз повторю, для дурака, блядь. Одну коробку берешь и 100 килограмм берешь без... Бо гэта як бы нармальнасць. Так прынята і ўсе так робяць. Одному вы здесь не выживете. Вы поймите, не выживете. Меня сейчас будут давить, блядь, я вас задавлю. Цікава, што гэты трэш ад Лукашэнкі можа і не падабацца, можа выклікаць сорам, але ёсць беларусы, для якіх гэта як быццам ок. Для іх Лукашенка гэта неабходнае зло, якое абараняе ўсю гэтую яўна хісткую дзяржаўную сістэму
ад яшчэ большага зла. Наводи железный порядок. Ты знаешь, что делать здесь. Так і атрымліваецца, што не толькі гісторыя абумоўлівае ўзровень гвалту ў грамадстве, але і канкрэтныя асобы. Дастаткова улады і жадання пачаць вайну. І калі вайна завершыцца, адтуль зноў вернуцца людзі, якія не ўспрымаюць жыццё і яго каштоўнасць па-ранейшаму. Здавалася б, трэба зрабіць хай сабе і няпростае намаганне, прайсці некалькі крокаў наперад і змяніць гэты свет, але ж людзі застаюцца сабой ва ўсе часы. Выжывае і дасягае поспеху ў нас хто? Правільна, мацнейшы. Калі з чалавека скінуць усё чалавечае, мы атрымаем увесь набор апісання малпаў. Як вядома, малпы ваююць між сабой. А ў зграі ёсць лідар – альфа-самец. І тут і цяпер у нас працягваецца барацьба за існаванне і натуральны адбор. Усё, як завяшчаў дзядуля Дарвін у сваёй тэорыі эвалюцыі. Праўда? А вось і няпраўда. Справа ў тым, што насамрэч Дарвін ніколі не сцвярджаў, што выжывае мацнейшы ўнутры зграі. Альбо што чалавек пайшоў ад малпы. Ён сцвярджаў толькі тое, што ў чалавека і малпы быў нейкі агульны продак і не больш за тое. А гэта дзве вялікія розніцы. Калі каротка, тэорыя эвалюцыі яшчэ і пра тое, што як бы мы, людзі, не марылі лётаць, мы не зможам адрасціць крылы з цягам часу. Бесчисленные виды, роды и семейства, населяющие земной шар, произошли каждый в пределах своего класса или группы от общих прародителей и затем изменялись в течение последовательного развития. Чалавек змог адрасціць сабе інтэлект, умение адаптавацца, ствараць законы і нормы сумеснага жыцця. Чалавек, скажем так, гэта загадка і разгадка ўсяго, што існуе. Ён як з'ява большы і аб'ёмнейшы, чым апісанне павадак жывёлаў. Людзі стварылі глобальныя сувязі між сабой, якія называюцца грамадства і дзяржава. Тэорый узнікнення такой канцэпцыі, як дзяржава, некалькі. І мы дакладна не ведаем, як і чаму менавіта розныя плямёны пачалі аб'ядноўвацца ў такую форму існавання, абгаворваючы законы, сістэму правоў і абавязкаў, удасканальваючы і рэфармуючы, каб адысці як мага далей ад таго, што нас дазваляла параўноўваць з жывёламі. Не было естественных органов самозащиты, клыков и когтей. Зато развились качества, связанные со свободной верхней конечностью. Он жил около 2 миллионов лет назад и был назван человеком умелым. Старажытна-грэцкія філосафы за некалькі стагоддзяў до пачатку нашай эры агучвалі розныя тэорыі ўзнікнення дзяржаў. Напрыклад, арганічная тэорыя. Маўляў, людзі эвалюцыянавалі і аб'ядналіся. Прыблізна тады ж прапаноўваліся і патрыархальныя з тэалагічнай тэорыі. Тыпу дзяржава – гэта з аднаго боку лагічнае наступства росту нейкай агромністай сям'і, а з іншага – нешта падоранае чалавецтву з нябёсаў. Яшчэ адна версія – тэорыя гвалту. Нібы дзяржава ўзнікае як наступства заваявання адных племёнаў іншымі. Ёсць уражанне, што ўсе гэтыя тэорыі досыць сімпатычныя, і яны апісваюць ідэю дзяржавы адпаведна веры ў людзей з боку іх аўтараў, а таксама згодна са светапоглядамі часоў, у якія яны фармуляваліся. Але чалавецтва рушыць наперад. Нас і робіць людзьмі ўменне адмаўляцца ад жывёльных звычак, знаходзіць спосабы жыць адно з адным, не гледзячы на адрозненні ў статусе і сіле. Я думаю, что сейчас мы вступаем именно в такую эпоху, когда доброта является одним из, так сказать, основных, главнейших человеческих качеств. Я имею в виду эпоху, связанную с высвобождением ядерной энергии, с накоплением такого оружия, так сказать, с той гибелью, которая нависла над человечеством, и которая может отвратить от него только, наверное, человеческая доброта. Чаму культ сілы вядзе ў нікуды? Адказ вельмі просты. Улада, ужываючы гвалт, пасля яго можа прапанаваць толькі яшчэ большы гвалт. Прымяняць яго нават да невінаватых. А гэта рана ці позна выклікае ў грамадстве раз'юшанасць і зваротную агрэсію. Акрамя гэтага, улады ў такіх дзяржавах, абапіраючыся на голую сілу, плацяць за гэта немалую цану. Бо такім чынам яны атрымліваюць запалоханае грамадства.
А такое грамадства рано ці позна перастае мець магчымасць забяспечваць дзяржаву фінансава, дзейнічаць самастойна, праяўляць ініцыятыву. Падпарадкаванне грамадства праз гвалт не стварае ў гэтым грамадстве сапраўдных глыбінных перакананняў і каштоўнасцяў. Навязаныя і ненатуральныя для яго ідэі лёгка знікаюць са свядомасці людзей, калі іх перастаюць насаджаць гвалтоўна. Так было і з ідэаламі расійскай імперыі і з савецкімі. Краіны, якія пайшлі іншым шляхам, дзе ўзровень талерантнасці да гвалту нізкі, маюць і больш высокі ўзровень дабрабыту. Калі ў Беларусі знікне атмасфера гвалту, створаная рэжымам Лукашэнкі, беларусы будуць мець шанец зірнуць інакш на саміх сябе і на сістэму, у якой жывуць. Імперскія, савецкія, лукашэнкаўскія эпохі застануцца ў мінулым, як магчымасць засвоіць неабходныя урокі гісторыі. Бо што трэба беларусам? Не замінаць. Дорогие друзья, вы невероятны. Дзякую, што даглядзелі да канца. Калі гэта бяспечна для вас, падпісвайцеся, стаўце лайкі і каментуйце гэтае відэа. Так яго ўбачыць больш людзей і задумаюцца аб сістэме каштоўнасцей, у якіх мы з вамі жывем. З вамі сумленныя людзі. Да сустрэчы!